Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Спевайте Пану новую песню, спевай Пану вся земля. Велич і хвала перед Його обличчям, моц і пригожость у Його святині. Гэтымі словамі антифона на ваход розпочинаємо святую мшу у третю звичайну неділю. Неділя – святий день, день, коли приходимо у святиню Божию, каб подякувати Богу за прожитий тиждень, за отримані ласки і дари, за гэты час, який Він нам дав. Але так само, каб попросити о благословенні на далейшие дні. Тиждень праці і обов'язку, який нас чекає. Розпочинаємо менавіта гэты тиждень з зустрічі з живим Єсусом в Евхаристии. В хвилине тишины представим Пану Богу наши просьбы и молитвы, за якими сегодня приходим у святыню Божию. Я подчас гэтай святой мши молюся о власти життя вечного для померлых семьи Лапко, для Павла у 16-ю годовину и Геновефы, а так само о власти життя вечного для Капачель Вильгельма. На початку нашей молитовной встречи перепросим Бога за нашу грешность и недосконалость. Споведаюся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вину, думкой, словом, ошибком и занепанием. Моя вина, вельми великая вина. Тому прошу нас святейший, за всюду Пану Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры. Да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного.
«Устань, иди у Ниниву, великий город, и скажи им тое, что я тебе наказал». И устал Йона, и пошел у Ниниву поводле слова Пана. Нинива ж была великим городом у Бога на 3 дні ходи, и почал Йона ходить по городе стольки, кольки можна було пройти за 1 день, и воскликал, кажучи: «Еще 40 дзён, и Нинива буде збурана». И поверили ниневитяне у Бога, и обвестили пост, и обранулися у мяхи от старейшего аж до молодшего. И убачив Бог вчинки їхні, що яни одвернулися от злого шляху свого, і пошкодував Бог, що сказав про нещастя, якое спасли їм, і не спаслав. Это Слово Божие. Дай познать мне, Пане, Твои дороги. Дай познать мне, Пане, Твои дороги. Дай познать мне, Пане, Твои дороги, и научи меня стежкам Твоим. Веди меня у правде Твоей и научи, бо Ты Бог избавления моего. Дай познать мне, Пане, Твои дороги. Узгадай про милосердность свою и верность, и про ласку свою, бо я не спред веку. Пам'ятай про мене поводле милосердности Твоей, деле великой добрыни Твоей. Дай познать мне, Пане, Твои дороги. Пан добрый и справедливый, тому показывай грешникам шлях. И Он керует приниженными у справедливости и навучая покорных шляхам своим. Дай познать мне, Пане, Твои дороги. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, кажу вам, що заканчується час, кабі тие, хто має жонок, були як тие, хто не має, і тие, хто плаче, були як тие, хто не плаче, і тие, хто радується, були як тие, хто не радується, і тие, хто купляє, були як тие, хто не набиває, і тие, хто користається світом, були як тие, хто не користається, бо мінає в образ гэтага свету. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Наблизилось володарство Божие, кайтесь и верьте в Евангелие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Пасля таго, як выдалі Яна, прыйшоў Езус у Галілею, прапаведуючы Евангелие Божие і кажучы, што настаў час і наблізілася валадарства Божае. Кайцеся і верце ў Евангелие. Праходзячы ж каля Галілейскага мора, убачыў Сымона і Андрэя, брата Сымона.
якія закідалі сеткі ў мора, бо яны былі рыбакамі. І сказаў ім Езус: «Ідзіце за мною, і я зраблю вас рыбакамі людзей». І адразу, пакінуўшы сеткі, яны пайшлі за ім. Адышоўшы крыху далей, ён убачыў Якуба Забадеевага і Яна, брата ягонага, якія таксама сядзелі ў чаўне і ладзілі сеткі. І адразу паклікаў іх. І пакінуўшы бацьку свайго Забадея ў чаўне з работнікамі, яны пайшлі за ім. Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Запрашаем детей трошки ближей. Не бойтесь, не бойтесь. Детки, можно встать. Давно с вами не бачились, не размовляли. Каникулы были, мороз великий, але ничего. Хутка будет весна, будет тепло, будет вас напевно больше. На початку нашего сегодняшнего разважания хотел бы вам рассказать такую историю. Большасць з вас было цяпер на катэхезе, так, у сястры Галіны, так? Былі вы цяпер на катэхезе, на сустрэчы? Былі? Ну, і на адной з такіх катэхезаў для моладзі адзін ксёндз паказаў фільм, кіно пра місіі, пра Афрыку. І гэтым кіном хацеў заахвоціць, каб хтосьці, можа, з гэтых маладых людзей, з моладзі, якісьці хлопчык, можа, стаў місіянерам, стаў святаром, паехаў на місіі, ці якаясьці дзяўчынка, можа, ахвяравала сваё жыццё для абвяшчэння Евангелія, для місіянерства і паехала на гэтыя місіі. Туды, дзе яшчэ не ведаюць пра Езуса Хрыста, туды, каб быць сведкам Езуса Хрыста, такім апосталам. Ну і паказаў гэтае кіно пра Афрыку. Калі яны паглядзелі гэтае кіно было вельмі прыгожае, вельмі, з цікавасцю такой глядзела гэта моладзь, і пасля моладзь гаворыць святару, што вельмі прыгожае кіно было, вельмі прыгожых, скажам, незвычайных жывёлаў мы там убачылі, прыгожыя краявіды, напэўна, сонца такое вельмі яскравае, цёплае, якога сёння нам так не хапае. І гаворыць, але адзін такі момант, што вы вось хацелі нас зацікавіць місіямі, але пра місіі ў гэтым фільме нічога не было сказана. Не было сказана, як жыве місіянер, не было сказана, чым ён там займаецца, не было таксама паказана і не расказвалася ў гэтым фільме пра тое, што там вельмі горача, вельмі жарка, што розныя, скажам, там змеі, не змеі жывуць, якія таксама могуць дзесьці блізка быць чалавека, пра розныя хваробы. І таму менавіта гэты фільм нікога не зацікавіў. Чаму я так расказваю? Бо на пару дзён таму размаўляў з ксяндзом Анджэем, нашым парафіянінам, місіянерам, які цяпер знаходзіцца ў Афрыцы, і ўсім вам, дарагія парафіяне, перадаваў вялікае прывітанне і прасіў перадаць, што памятае пра ўсіх у малітве. Мы таксама памятаем, напэўна, пра яго малітве, калі не сёння, то на днях ахвяруем за яго таксама малітву, бо у складаныя часы, там складаныя такія сітуацыі ён там цяпер перажывае. Да чаго ўсё гэта я гавару? Кожны з нас пакліканы, але ёсць асаблівыя пакліканні, так як, напрыклад, абвяшчэнне Божага Слова, абвяшчэнне Евангелія, напрыклад, у Афрыцы, у місійным краі, дзе яшчэ мала ведаюць пра Езуса Хрыста. Але сёння ў Евангеліі мы чулі, як пан Езус паклікаў каго? Каго клікаў? Рыбакоў, якія сталі пасля апосталамі. Хто быў калі з вас на рыбалцы? Адныя былі ці з бацькамі? Бацькі, вижу, не былі з бацькамі, але паглядзіце, бацькі не былі на рыбалцы, ніхто не паднімае рукі. Што на рыбалку трэба ўзяць? Червяки, без них никуда. Что еще? Удочку. Сетку, что еще? Что еще, ну? Ведро для рыбы. Ведро для рыбы, что еще?
озеро с рыбой. Ну, озеро з рибою, це куди ми прийдемо на рибалку, добре. Треба добре подрихтуватися. Прикормку взяти, удочку, не удочку, сітки, не сітки, там різні, скажімо, ці наживки, не наживки. Треба подрихтуватися, так? Так. Але ми так само, скажімо, з'являємося такими рибаками. Як би це тепер дивно не гучало, але ми так само з'являємося рибаками. Рибаками, такими апостолами. Бо Єсус Христос покликав сьогодні рибаків, звичайних людей, щоб вони були апостолами. А нас Єсус кличе, щоб ми були апостолами у сьогоднішньому світі, такими рибаками людей. Щоб ми ловили, скажімо, не удочкою, може, людей, але своїм життям, своїм прикладом. І щоб добре подрихтуватися, щоб мати ці, скажімо, прилади, скажімо, як на рибалку ми беремо удочку, там, відро, прикормку і шмат ще чого, то ми повинні наповнитися Божим Словом. Ми повинні мати подрихтоване серце, мати подрихтоване сумління, бути наповнені Богом, щоб справді налапати шмат не риби, але, скажімо, налапати людей своїм прикладом. Як це ми можемо робити? Серед наших знайомих, однокласників, сябров, як ми можемо дати цей приклад свідчення, проповідування цього Євангелія, Божого Слова? Добрим учинком можемо? Можемо. Добрим словом можемо? Поділитися з ким-небудь, наприклад, цукеркою можемо? Можемо. Все це вельми добре, все це ми зможемо. Зможемо налапати вельми шмат людей для Пана Бога, щоб Божє Слово, Божє Євангеліє поширалося. Тому і собі, і вам жадаю, щоб ми були подрихтовані. Подрихтовані до цього апостольства, подрихтовані до цієї ловлі людей для Пана Бога. Щоб Божє володарство поширалося, щоб Божє Слово було проповідувано по всім світі. Амінь. Визнаємо нашу віру, віру в єдиного Бога. Одина Пана Єсуса Христа, Сина Божия, одинородного, за Яйца народжена, перед усіми веками. Бога от Бога, святлого от святла, Бога Одина судна Яйцо, раз якого все сталося. І Он для нас, людей, і для нашого збавлення, пішов з неба, Целуемся Духа Святого, Девы Марии, ставший человеком, желание так само за нас, при Понтском Пилате, угрожал ученым и похоронен, и на третий день у нас спас, по воду Писания, возвышал на небо, сидеть справа оружия Отца, и знал придет богами, хотите, чтобы их и померли, и на расстоянии быть до конца. Віру Духа Святого, Пана і Животворця, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв раз пророку. Віру в один святий католицький і апостольський костел, визнаю один хрест для відпущення гріхів і чекаю воскрешення померлих і життя вічного будучого. Разом з Єсусом Христом, який покликав нас до життя у своїм костелі, узнесем до Бога і це наші супольні молитви. Молимся за святый костел, каб ён верно следовал учению, якое передали ему апостолы. Тебе просим. Молимся за святого Отца, каб яго ініцыятывы дзеля пашырэння христовага вучэння ва ўсім свеце знайшлі падтрымку сярод вернікаў. Тебе просим. Молимся за нашу айчыну, каб панавалі ў ёй спакой і справядлівасць. Тебе просим. Молимся за людзей, якія жывуць у цяжкім граху, каб праз шчыры жаль яны наблізіліся да Божага валадарства. Тебе просим. Молимся за наших добродеев, каб яны няспынна адчувалі блізкасць і любоў Бога. Тебе просим. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб пачутае падчас святой імшы Божае Слово вучыла нас распазнаваць Божую волю. Тебе просим.
Помолимся за миссионеров, особливо помолимся за ксенза Анджея, о потребной ласке и Божие благословение у обвящении Евангелия. Тебе просим. Молимся о благости життя вічного для померлих сім'ї Лапко, для Павла і Генуефи, для капачель Вильгельма. Тебе просим. Милосердный Боже, Ты не отмовляешь тем, кто усю свою надею, усладая на Тебе, учеников наша надея принесла щедрый плен, праз Христа, Пана нашего. Всегда тебе свои дары. Прими молитву нашу и любовь. Хай будет прославленным Христос Пан. Тебе спеваем и хвалы. Всегда тебе свои дары, и молитву нашу, и любовь нашу, хай будет прославлен Христос Пан. Тебе спеваем и хвалы. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу веру принял Бог, Отец Всемогутный. Хай нам Бог примет веру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корыстно. Пане наш Боже, прими ласкавые святи гэтыя дары, каб яны стали для нас сакраментом избавления, праз Христа Пана нашего. Пан з вами і з духом у гору серця Узносим их до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвы паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна, Госанна, на вышинях. Госанна, Госанна, на вышинях. Благословленный, кто приходит в имя Пана. Госанна, Госанна, на вышинях. Госанна, Госанна, на вышинях. Госанна. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целамі і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прися в хвале. Успоминаючи смерть и смертвое повстание Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удоскональ его у любові разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Александром, его допоможним біскупом Юзефом и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які опаснули у надійного воскрешення, про Павла, Генефа, Вільгельма и про усіх, хто у Твоей ласці адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, са святым Юзефам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Ойче наш, который есть в небе, святый будь имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что отдельного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавца нашего Иисуса Христа, о Твое владарство. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Смилуйся,
Ранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлене, покликане на вечеру Єгоною. Пані, я не варта, каб ти ушов до мене, але скажи тільки слова, і буде чесно. Здравствуй, милый Бог, мы к Тебе пришли. В доме Твоем легко и светло, нам хорошо с Тобой. Все в каноне плывет, свет лампадки дрожит. И кажется, вот с иконы к нам в храм Иисус живой сойдет. Тишина, и в его взгляде читаешь так нужные для сердца слова. Любовь, лучами разрывающая царство тьмы. Раны исцеляющая, и если духом слабы, поможет любовь. Однажды прикоснувшись, заставляет неустанно сердца гореть. Это то чувство, что нам помогает вам об этом петь. Если в жизни своей осторожно идти, бояться упасть и считать каждый шаг на своем пути, ошибиться тогда невозможно совсем, но счастье следов как ни ищи, тогда не найти. но В тишине, когда сложно и просто, скажи, я доверяю Тебе, мой Боже, ведь Ты любовь, лучами разрывающая царство тьмы. Любовь, все раны исцеляющая, и если духом слабы, поможет любовь. Однажды прикоснувшись, заставляет неустанно сердца гореть. Это то чувство, болея которым просто хочется петь. За каждый день, что дарован, благодарить я готов. Боже, нас и впредь наполняет Твоя святая любовь.
Помолимся. Усемагутный Боже, покорно Тебе просим, ученика, падтрымліваючы Твою животворчую ласку, мы заўсёды радовалися Твоему небесному дару, праз Христа Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе у інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу усынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Душпастырскія аб'явы. Святаружанец, на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак Маці Божай добрай рады, у аўторак Маці Божай нястомнай дапамогі, у сераду беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі, у чацвер Маці Божай ружанцовай, у пятніцу Маці Божай міласэрнасці, у суботу Маці Божай шкаплернай, у нядзелю о 18 гадзіне благаслаўлёных мучанікаў з Беларусі. На гэтым тыдні у літургіі адзначаем 25 студзеня свята навяртання святога Паўла Апостала і заканчэння тыдня малітваў аб адзінстве хрысціянаў. 26 студзеня ўспамін святога Цімафея і Ціта, біскупаў. 27 студзеня ўспамін благаслаўлёнага Юрыя Матулевіча, біскупа. 28 студзеня ўспамін святога Тамаша Аквінскага, святара і доктара касцёла. 29 студзеня ўспамін благаслаўлёнай Баляславы Марыі Лямент, панны. Шчыра дзякуем за магчымасць наведваць вашыя дамы і памяшканні, за сведчанне веры і за вашую адкрытасць. Яшчэ на гэтым тыдні прынимаем запрашэнні на каляду. Можна запісацца індывідуальна ў закрыстый або зрабіць і падаць спісы жадаючых прыняць святара з душпастырскім візітам. На гэтым тыдні наведаем парафіян з наступных вуліц. У панядзелак вуліца Таўлая, 25 і вуліца Шчорца. У аўторак вуліца Набережная, 1, корпус 3, праспект Пабеды, 39, вуліца Савецкая, 11, Ленинская, 20, 28А, улица Мицкевича, 13 и 15, улица 7 ноября, 12. У середу улица Замковая, дом 6, улица Речная, 8 марта, проспект Победы, 33, 36, 42, улица Качана, дом 6, корпус 1, улица Окрестина, Баумана, улица Герцена, дом 6, улица Кирова, дом 7 и 11, улица Стрелковского. У четвер Набережная, дом 2 и Островского, дом 11. З раскладам каляды таксама можна азнаёміцца на дошцы аб'явы, выходзячы з касцёла. У закрыстыі пры выхадзе з касцёла можна набыць грамнічныя свечкі і новы нумар дэцызіяльнай газеты «Слова жыцця». Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні і за усялякую аказаную дапамогу. Усім юбілятам і імяніннікам надыходзячага тыдня складаем найлепшыя пажаданні здароўя, супакою ў вашых сэрцах і ў вашых сем'ях, а таксама шматлікіх Божых ласкаў. А на радаснае перажыванне калядных святаў, таксама на тыдзень працы і абавязкаў з верай прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста.
Духа Святого. Амінь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды и на веки вечные. Аминь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды и на веки вечные. Аминь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды и на веки вечные. Аминь. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Похвален Иисус Христос.